Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. Дзень добры, панове! Мястэчка Брагін, Гомельская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Ну дык што, панства, калі вы не супраць, каб паглядзець, што тут цікавага, тады, як казаў класік, наперад. Чаму мястэчка называецца Брагін, панове? Гісторыкі тут да адной думкі так і не сышліся. І па сённяшні дзень яны яшчэ дзіды ламаюць, да адной думкі не сходзяцца. Адны сцвярджаюць, што мястэчка назоў узяло ад гэтай вось рэчкі Брагінка, на якой ён і знаходзіцца. А Брагінка цячэ па балотах, па дрыгве, і таму азначае рака багністая, балоцістая, Брагінка. Но паколькі мястэчка з'явілася таксама вось тут на балотах, таму он так і называецца Брагін. А ёсць яшчэ версія, панове, што Брагін называецца ад такога ад хмельнога напою брага. Калісьці нашыя продкі, яны змешвалі піва з мёдам, дабаўлялі туды розныя прысмакі, і вось гэты напой, які атрымліваўся, называлі брага. І кажу, што такой брагі выраблялі вось тут у вялікай колькасці. Ну а сам Брагін мястэчка, ён знаходзіцца паміж дзвюх галоўных рачных шляхоў. З аднаго боку Прыпяць, а з другога боку Дняпро. Ну а калі ж, панове, па сушы шляхоў ніякіх не было, усе такі па рэчках хадзілі на чаўнах сваіх. Ну і па гэтых рэчках народу хадзіла ой-ой-ой колькі. Ну і заходзілі сюды, канешне. Ну, дзеля чаго? Каб папоўніць свае запасы гэтым чароўным напоем. Ну, а прыбыўшы сюды за гэтым чароўным напоем, хлопцы, канешне, тут крышку расслаблялись так. Ну, сеўшы там у 3 ці ў 4, і некаторыя так накаштоўваліся, што да чаўноў іх на руках неслі. Ну, але нашы тыя пілі, ну, як казаў паэт, яны пілі і не хмелелі, давёўшы ўсім, што піць умелі. Правильно? Правильно. Брагіны, панове, гэта вельмі старажытнае паселішча. І гісторыкі сцвярджаюць, што ў 11 стагоддзі гэта было ўжо добра ўмацаванае паселішча, і ўваходзіў Брагін тады ў склад Кіеўскай Русі. І належаў Брагін тады кіеўскаму князю Ізяславу Мсціслававічу. Энцыклапедычная даведка. Ізяслаў Мсціслававіч. Год нараджэння невядомы. Памёр 18 лістапада 1154 года.
сын новгородского князя Мстислава Уладзіміровича. У 1127 годзе прымаў удзел у паходзе паўднёва-рускіх князёў на полацкую зямлю. Пасля высылкі ў 1129 годзе полацкіх князёў у Візантыю атрымаў княжанне ў Полацку. У 1132 годзе пераведзены ў Переяслаўль, потым у Менск, атрымаўшы ў дадатак Тураў і Пінск. У 1135 годзе пасля вызвалення Полацка ад кіеўскага ўплыву пераехаў у Новгарад, затым ва Ўладзімір Валынскі. У 1146 годзе, стаўшы вялікім кіеўскім князем, жорстка расправіўся са сваім дзядзькам, тураўскім князем Вячеславам Уладзіміровичам. Князь Ізяслаў Мсціславіч быў такі князь ваяўнічы. І калі ён стаў кіеўскім князем, ён пачаў зводзіць рахункі з некаторымі сваімі сваякамі. І ў 1147 годзе добра так пашкуматаў чарнігаўскіх князёў. Ну і тыя доўга чакаць не заставілі. Яны ўзялі на падмогу полаўцаў, дачакаліся, пакуль рэчкі тут пакрыюцца лёдам, таму што так сюды было не дабрацца. І адзін з цэнтраў Кіеўскай Русі, старажытны горад Брагін, узялі і проста спалілі, аб чым летапісцы і запісалі ў сваіх летапісах у 1147 годзе. Вось недарма панове кажуць, што паны б'юцца, а ў мужикоў і лбы трашчаць. Вось князь спраўна рабіў, а разлічвацца прыйшлося простым месячам. Але месячы адбудавалі сваё места, і праз 40 гадоў летапісцы зноў падаставалі свае папірусы, каб зрабіць у іх запіс пра слаўны горад Брагін. Але гэты раз зусім з іншай нагоды. Справа ў тым, што ў 1187 годзе кіеўскі князь Рурік Расціслававіч вырашыў ажаніць свайго сына Расціслава, які стаў ужо дарослым мужчынам. Яму споўнілася аж 10 гадоў. А невестаю Расціслава была дачка суздальскага князя Всевалада Юр'евіча. Звалі яе невесту Верхуслава. І яна таксама ўжо стала дарослаю дзяўчынай, ёй тады споўнілася аж 8 гадоў. І вось гэтае вяселле, панове, кіеўскі князь вырашыў згуляць менавіта вось тут, у Брагіне. І уяўляеце, тут, на гэтым вось месцы, на старым месцы ў Брагіне, тут кругом стаялі сталы, якія ламіліся ад розных прысмакаў. Віно ракой цякло, тут танчылі кругом скамарохі, ігралі музыкі. На гэтым вяселлі прысутнічала панства аж 20 князёў. І летапісцы сцвярджаюць, што такога вяселля на Русі яшчэ не было ніколі. А гэта значыць, панове, што калі такое вяселле вырашылі згуляць менавіта тут, у Брагіне, то значыць, напрыканцы 12 стагоддзя Брагін быў буйным горадам. І вось на гэтым вяселлі, панове, князь кіеўскі Рурік ці то трохі выпіў так добра, ці то вельмі расчуліўся, але ён адзін з сваіх буйных гарадоў Брагін падараваў сваёй нявестцы Верхуславе. А калі Верхуслава прыняла хрышчэнне, то яе пачалі называць Анастасія. І вось у гісторыі гэтая Анастасія лічыцца другой уладальніцай Брагіна. Ну, а пасля некалькі стагоддзяў, панове, пра Брагін нічога было не чуваць, як і не было чуваць пра тагачасных гаспадароў. Ну і з цягам часу кіеўскае княства з-за гэтых вось міжусобных войн пачало развальвацца. Сюды пачаліся татарскія набегі, ад якіх брагінцам самастойна цяжка было адбівацца, а побач набірала сілу новая дзяржава. Вялікае княства літоўскае. Ну і недзе ў 14 стагоддзе брагінцы аднагалосна прагаласавалі за ўваход у адну з магутнейшых еўрапейскіх дзяржаў вялікае княства літоўскае. Правільна кажу? І вось тут, панове, пачаўся новы росквіт гэтага старажытнага места. Пачалася адбудова і ўмацаванне горада. Вось тут, панства, на гэтым самым месцы, дзе сёння галоўная плошча Брагіна, на старым дзядзінцы быў пабудаваны Брагінскі замак. Ён быў абнесены вакол земляным валам і ровам. Замак гэты меў двух'ярусныя сцены гародні, а вунь там, ля рэчкі Брагінка, панове, стаяла абарончая вежа, а
того боку якраз вон на тым месцы стаяла уязная брама-вежа. А вось тут, на тэрыторыі замка, знаходзіліся розныя гаспадарчыя пабудовы і праваслаўная Свята-Троіцкая царква. Пра тое, панове, што Брагін не адносіўся да забытых богам і людзьмі мястэчак, гаворыць тое, што у сярэдзіне 16 стагоддзя вялікі князь Вялікае княства Літоўскага Жыгімонт I стары дараваў Брагіну грамату, паводле якой брагінцы падаткі плацілі прама ў каралеўскую казну, а не мясцовым падатказборшчыкам, якія вельмі часта злоўжывалі сваімі правамі. І вось гэтым зборшчыкам яны спакойна і лёгенька маглі сказаць, што «Дядька, чаго чапляешся? Ідзі да ліха». Брагін, панове, належаў вялікім князям літоўскім, і брагінцы ў гэтым вялікім княстве пачувалі сябе як у Бога за пазухай. У 1525 годзе вялікі князь Вялікае княства Літоўска Жыгімонт I стары Брагін падараваў за паслугі перад айчынай роду, старажытнаму роду Вішнявецкіх. Вішнявецкія бяруць свой пачатак ад літоўскага князя Карыбута Альгердавіча. І вось іхні продак Міхайла на Валыні валодаў замкам Вішнявец. Вось ад гэтага замка Вішнявец яны пачалі называцца Карыбут Вішнявецкія. І вось паны вішнявецкія, панове, прыбыўшы вось сюды ў Брагін, у брагінскім замку, ну, кажучы, сённяшняй мовай, зрабілі такі добры еўра-рамонт і ператварылі Брагін у сваю рэзідэнцыю паноў вішнявецкіх. І вось на пачатку 17 стагоддзя тут жыў і ўладарыў у гэтым замку брагінскім знакаміты ў Рэчы Паспалітай змагар за праваслаўную веру Адам Вішнявецкі. І вось у 1601 годзе такім смутным восеньскім ранкам у Брагін прыйшоў нейкі незнаёмец. І гэты незнаёмец пагрукаўся ў язную браму замка і папрасіў аўдыенцыі у пана Адама Вішнявецкага. Яго ўпусцілі, і вось ён пану Адаму Вішнявецкаму распавёў, што ён ёсць ніхто іншы, як царэвіч Дзмітрый, сын Івана Грознага, які цудам уратаваўся ад забойства ў Углічы. Пан Адам Вішнявецкі, панове, спачатку хацеў проста прагнаць з замка гэтага самазванца, але пасля, пачухаўшы патыліцу, задумаўся і ўспомніў, як падчас чарговай вайны з маскоўскай дзяржавай у 1530-х гадах рускія войскі цалкам спалілі Брагін. І ўспомніў аб тым, што ў іх, у вішнявецкіх, ідуць пастаянныя спрэчкі з рускім царом Барысам Гадуновым за памежныя мястэчкі на Дняпры. І пан Адам, пагладзіўшы свае вусы, сказаў: Сапраўды, хлопча, пазнаю табе Рурыкавіча. Па праўдзе, ты ёсць сын Івана Грознага, царэвіч Дзмітрый. І вось адсюль, на пачатку 17 стагоддзя, панове, і пачаўся шлях Ілжадмітрыя I на Маскву. Энцыклапедычная даведка. Ілжадмітрый I нарадзіўся каля 1581 года. Быў пазбаўлены жыцця 17 траўня 1606 года. Палітычны авантурыст. Асоба Ілжадмітрыя I не высветлена. Існуе версія, што ён збеглы манах маскоўскага чудава манастыра Рыгор Атреп'еў, з дваранскага роду Атреп'евых, продкі якіх выехалі з Беларусі ў маскоўскае княства. Выступаў як прадстаўнік апазіцыйнага цару Барысу Гадунову маскоўскага баярства. У 1604 годзе з дапамогай караля і вялікага князя Жыгімонта Вазы і літоўска-беларускай і ўкраінскай шляхты запарожскіх і данскіх казакоў перайшоў мяжу Расіі, заняў Маскву. 21 ліпеня 1605 года каранаваны як цар Дзмітрый I Іванович. Быў адукаваным чалавекам, ведаў некалькі моваў і вайсковую справу. За час праўлення распусціў казацкае войска, з дапамогай якога авалодаў тронам, раздаваў грошы і землі рускім дваранам, казакам і наёмнікам з Рэчы Паспалітай. Адмовіў Рэчы Паспалітай у валоданні смаленскай і северскай зямлі, якія раней абяцаў перадаць за падтрымку яго выступлення. Забіты баярамі на чале з Васілём Шуйскім.
МТС, панове, гэта аператор сувязі, які імкнецца зрабіць вашы зносіны прыемнымі і карыснымі. І пра гэта вам тут скажа кожны брагінец. Але пан Адам, панове Вішнявецкі, тут у Брагіне не толькі займаўся інтрыгамі супраць расійскай дзяржавы, але ён разам са сваёй жонкай Александрай з роду Хаткевічаў будавалі праваслаўныя храмы. І нават захавалася фундушовая грамата 1609 году Брагінскім Преображенскаму і Благавешчанскаму манастырам. І галоўнай умовай у гэтай грамаце было аб захаванні манастырамі старажытна-грэчаскай веры. Князі Вішнявецкія вельмі шмат на Брагіншчыне пабудавалі праваслаўных храмаў, але вось на вялікі жаль у Брагіне ні адзін храм не захаваўся. Калі ішла вайна атэістаў з храмамі, то ў 1935 годзе яны ўзарвалі Свята-Багародзіцкую царкву, якую будавалі Вішнявецкія. Пасля праз год у 1936 годзе атэісты зруйнавалі і Свята-Мікалаіўскую царкву. Кажуць, вельмі прыгожа, царква стаяла на старым замчышчы, Свята-Троіцкая царква, але ні адна з іх не захавалася. А вось гэтая Свята-Мікалаіўская царква тут з'явілася толькі пасля гадоў ліхалецця у 1990 годзе. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай, панове, Брагін увайшоў у склад расійскай імперіі. І тут пачалі часта мяняцца гаспадары, і старажытны горад Брагін ператварыўся ў звычайнае мястэчка рэчыцкага уезда севера-западнага краю. І вось са старажытных пабудоў, панове, у старажытным Брагіне не захавалася анічога, акрамя вось гэтага пограба. Калі гэты пограб тут пабудаваны быў, ніхто тут не ведае. Тут калісьці быў маёнтак пана Ракіцкага. І вось расказваю, што ў пана Ракіцкага быў вельмі добры аркестр. Аркестрам кіраваў немец. І вось калі музыка дрэнна іграў альбо парушаў правілы, то гэтага музыку спачатку адпраўлялі на канюшню, там добра высякалі, а пасля садзілі вось у гэты погреб. І пасля працэдуры такой гэты музыка мог браць любую ноту. Так што, панства, я вось думаю, можа тут справа ўся і не ў таленце, можа ўся справа хаваецца ў гэтым вось пограбе.
вось у такім мястэчку, панове, напрыканцы 19 стагоддзя, 7 кастрычніка 1890 года, вось тут, у Брагіне, у сям'і заможных брагінскіх сялян, у Александры Бахонка і Епіфана Палуяна нарадзіўся сын, якога назвалі Сергей. Сергей Палуян. І гэта дзякуючы, панове, менавіта Сергею Палуяну пачалі друкаваць Максіма Богдановича. І Максім Богданович сваю самую першую кнігу, якая выйшла пры яго жыцці, «Вянок», прысвяціў Сергею Палуяну. Сяброўствам з брагінскім хлопцам Сергеем Палуянам даражылі шматлікія беларускія пісьменнікі і паэты. Памятаеце, паміж пустак балот беларускай зямлі, на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай, дрэмля памятка дзён, што ў нябыт уцяклі, дзірванелы курган векавечны. Дык вось гэтую сваю галоўную паэму наш пясняр Янка Купала прысвяціў хлопцу з Брагіна Сергею Палуяну. Але вось на вялікі жаль у самім Брагіне, дзе нарадзіўся Сергей Палуян, нідзе нічога няма. Але мясцовыя жыхары мне ўсё-такі паабяцалі, што яны даб'юцца, каб адну з іхніх галоўных вуліц назвалі імем іхня славутага земляка Сергея Палуяна. У 1988 годзе, панове, напрыканцы мінулага стагоддзя у Брагіне быў адчынены свой краязнаўчы музей. І вось у гэтым музеі, панове, ёсць такі вось невялічкі каменьчык. Але гэты вось невялічкі каменьчык важыць аж 38 кілаграм. А ўся справа ў тым, панове, што на пачатку 19 стагоддзя на Брагіншчыне выпаў метэарытны дождж. І вось гэта адна з кропелек таго дажджу. А за 2 стагоддзі такіх кропелек з Брагіншчыны было вывезена ой-ой-ой колькі. А таксама вось такія метэарытныя кропелькі гэтага дажджу выстаўляюцца на выставах у Еўропе і Расіі. І пад імі, пад гэтымі кропелькамі заўсёды пішуць «Брагін». Таму што брагінскі метэарыт ад усіх метэарытаў адрозніваецца сваёю каштоўнасцю. Са спадчыны Сергея Палуяна, панове, захавалася вельмі мала. Захаваўся вось адзін яго белы верш, які называецца «Христос уваскрос». І ў ім ёсць такія радкі. «Радуйся, мой родны край, надзея, як жывучая вада, льецца ў тваю душу. Скора і ты уваскрэснеш ад мёртвага сну. Вясна прыйшла да цябе. Я бачу, як святлее твой твар, мой родны краю. І я, поўны сілы і веры, крычу на ўсю моц тваім лясам, палям, рэчкам, балотам, тваім панурым вёскам, тваім пакрыўджаным сынам. З вялікім святам віншую вялікі беларускі народ. Христос уваскрос. Да пабачэння!